хвалюется раз, море хвалюется два, море хвалюется три. Морская фигура на месте замри. И кто это может быть? Привітання усім! О, ты медуза. Буслик, Тёма, а вы чому не вітаєтеся? Ой, пробач, не зауважу тебе. Привітання, Яночка. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. А что это с малым? Стоит як помник, не ворушится. Буслик, ау! Ты меня чуешь? Ён чуе, але жыве толькі калі мы разгадаем, якую морскую фигуру ён показывает. У вас гульня такая? Так, морохвалюйца называется. Вась, да поможешь мне отгадать, кто наш буслик зараз? Ну, давай поспробуем. Может, морский коник? С чего ты взяла? Ну, мне так подалось. Не коник. Буслик, а может ты морский слон? Ой, нет. А может, а ты морский вожик? Нет. Ой, знал мимо. Да кто ж ты такие, а? Так мы, Тёма, целый вечер разгадывать будем. Не разгадаем. О, я, здається, здогадався, кого наш малий демонструє. Ну? Ён вельми подобный на каракатицу. Сам ты каракатица, я морская зорка. Неужели не зрозумела? Поглядите на мои крыльца, яны раскинуты, разные боки, як у зорки. Ой, ну пробач, Бусличек, мы не здогадались. Просто у морских глыбинях столькі розных істот жыве, што здогадываться было вельми складана. А мне про такую гульню море хвалюется раз няня Полинка рассказывала. Яна ў яе гуляла, калі была маленькой. Так, однак правила там крыху іншыя. Іншыя? А якія? Ну, пачатак такі ж. А потым, калі падыходзіць вядучы, дык трэба паказваць рухі той жывёлы, якую трэба угадаць. І зусім не абавязкова, каб гэта былі толькі марскія жывёлы. Вось і здагадайцеся, хто я. О, качаня падобна. Мурмяу, правильно здагадаўся, Тёма. Раней у дзяцей розныя гульні былі. Я чуў пра класікі і рэзіначкі. Прыг-скок, нічога складанага. А вось тут ты, Тёма, памыляешься. Полинка рассказывала, что варыянтаў гульні у рэзіначкі мільён. А ўзроўняў, якія трэба было прайсці, 6 і 7. Спачатку ты скачаш просто вось так. Янка, ну спыніся. Прабачце, просто мне гэтая гульня вельмі падабаецца. І яшчэ мне шкада, што сучасныя дзеці не ведаюць пра гульні, у якіх гулялі іх бацькі. А на што нам іх гульні? У нас зараз больш цікавыя ёсць. Компьютерные. Ага, я вось сёння цэлы дзень у одну такую гульню гуляў. Цэлых 8 узроўняў адолеў. Целый день? Я дома, мне так пошанцевало, я оторваться не мог. А я вчера у компьютерном бои 30 кораблев потопил. Вот не обедал и не вечеру, бо часу не было. А вот откажите мне, компьютерные гении. На улице вы вчера и сегодня гуляли? На улице? Ну? Я не. И я не. А что там робить? Холоднее, да и компьютера на улице няма. А свежее поветра, а рухомые гульни. Без них дети станут неповоротливыми и ленивыми. Это и Полинка, и все урачи говорят. Ой, хай, Полинка и урачи не хвалюются. На санках, лыжах и коньках мы так само любим погонять. А вот коли снега няма, ніякие гульни на улице нам компьютер не заменять. А пусть и заменять. Хочете, я навучу вас некоторым гульням, у якія Полинка гуляла, коли была маленькой, и она мне рассказывала. Такі, коли яны цікавыя. Ой, ну не сумнявайтеся, вельмі цікавыя. Я упэўнена, што і вам, і нашим маленьким гледачам яны спадабаюцца. Ну, добра, тады мы готовы слухаць. Так, про якую ж гульню вам рассказать? О, може про гусі-гусі га-га-га?
Смешная назва якая. Правілы яе вельмі простыя. Сярод дзяцей выбіраюцца вядучы, воўк і гусі. Чым больш гусей, тым цікавей гуляць. Ну добра, напрыклад, я і Цёма гусі. І што далей рабіць? Вядучы гаворыць гусі, гусі, а тыя адказваюць. Ну? Га-га-га. О, есці хочаце? Ага. Дык ляціце. А нам што адказваць? Не-не-не, шэры воўк пад гарой не пушчае нас дамоў. Не, шэры воўк пад гарой не пушчае нас домоў. І пасля гэтых слоў гусі махаюць крыльцамі і ляцяць у свой домик. Ого! Выскаквае са сваёй засады і ловіць. Вясёлая гульня. Ага, і яна паўтараецца зноў і зноў і зноў, пакуль не застанецца адзін гусь. Самы спрытны і лоўкі. Ён і становіцца пераможцам. Ой, гэта буду я, бо я бегаю хутка. А можа я? А вось паспрабуем заўтра пагуляць у гэтую гульню, даведаемся. Яна, яшчэ навучыш нас якой гульні, пра якую табе няня Палінка расказвала? Яшчэ. Нам вельмі спадабалася. Не-не-не, давайте развучванне новых гульняў перанясём на заўтра. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы таксама папрасіце сваіх бацькоў, каб яны расказалі вам пра гульні свайго дзяцінства. А яшчэ лепей пагуляйце ў іх разам. Добрая прапанова, Бусічак. Ну, а цяпер... Вядома, мульчик. О, бо якая ж калыханка без яго. Ну, давайте глядзець. Давайте. Ой. Ну, а зараз што нам трэба рабіць? Да адпачынку рыхтавацца, чысціць зубкі, мыць тварыкі і лапкі, бацькоў пацалаваць і добрай ночы ўсім пажадаць. Дабранач, сябры, і цікавых усім казачных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.